Мои дорогие, за бортом у нас плюс 1 градус тепла. И мы находимся на месте, которое связано с чеканием. И сапраўды это место, которое можно ассоциировать с чеканием. Человек чекае, калі прыйдзе адпаведны транспорт, каб поехал и доехал до этого места, до которого хочет. Переживаем адвент, час чекания, который вельми пасуе до этого места. Это адвент, который дозволяет нам собрать думки. Это адвент, который дозволяет нам чекать на споткание з Баўцу. А каб чекать на споткание з Баўцу, трэба ведаць, каго менавіта чекаем. Таму гэты час, это апошні тыдзень, будзе для нас часам, калі будзем пазнаваць, як яго завуць. Літургія касцёла на гэтыя апошнія 7 дзён перад нараджэннем Хрыста припоминает нам 7 имен, которые Старый Заповед надавал Збаўцы. Каждый день будем похиляться над одним из этих 7 имен, каб калісьці его познать, калі прыйдзе. Каб ён сапраўды был присутны в нашем сердце, каб ён нарадзіўся там. Запрашаю сардэчна гэтыя 7 дзён перажыць з нами разом, згодненься збівай, штодзённа разважаючы одно з имен Христа, одно з имен Збаўцы. Тому, калі хочеш не праспаць яго прыйсця, калі хочаш сапраўды спаткацца з ім, аставайся з намі разам гэтыя 7 дзён, пазнай яго і прымі ў сваё сэрца.